Вітаю! Сёння мы пагрузімся ў адзін з самых пранізлівых твораў беларускай літаратуры — паэму Янкі Купалы «Бандароўна». Ведаеце, гэта значна больш, чым проста гісторыя кахання ці смерці. Гэта сапраўдны гімн чалавечай годнасці, гімн непакоры. Давайце разам пройдзем гэты шлях і паспрабуем зразумець, чаму гэты твор і сёння выклікае такія моцныя эмоцыі. Так, які ў нас план? Спачатку пагаворым пра самога Купалу і чаму ён выбраў менавіта такую форму. Потым копнем глыбей да народных каранёў гэтай гісторыі. Далей, канечне, нас чакае сам сюжэт, неверагодна напружаны. Пасля гэтага зазірнём у творчую кухню паэта, як жа зроблены гэты шэдэвр. І напрыканцы паглядзім, якое жыццё гэты твор атрымаў ужо пасля напісання. Ну што ж, пачынаем з першага пункта. Янка Купала і яго шлях да рамантычнай паэмы. Уявіце сабе, пачатак 20-га стагоддзя. Янка Купала ўжо вядомы паэт, але яму, здаецца, не хапае паветра. Яму становіцца цесна ў межах каруценькіх лірычных вершаў. Душа патрабуе размаху, патрабуе стварыць нешта манументальнае. Ён хоча паказаць сапраўднага героя, моцнага, суцэльнага, непахіснага. І менавіта тады ён звяртаецца да жанру ліра-эпічнай паэмы. І што ж гэта за жанр такі, рамантычная паэма? Калі проста, то гэта літаратура, дзе ўсё на максімалках. Тут няма месца для паўтонаў. Героі — гэта незвычайныя людзі, гэта сапраўдныя тытаны, ідэалізованыя выключныя асобы. Падзеі заўсёды незвычайныя, гераічныя. А эмоцыі проста зашкальваюць. Усё вельмі ўзнёсла і драматычна. Ідэальная форма для стварэння легенды. Добра, з жанрам зразумела. Але адкуль Купала ўзяў сам сюжэт? Няўжо выдумаў? А вось і не. І тут пачынаецца самае цікавае. Бо карані гэтай гісторыі вельмі і вельмі глыбокія. Гэта ж цэлая вандроўка ў часе. Усё пачалося ва ўкраіне, дзе ў народзе спявалі песні пра смелую дзяўчыну Бандароўну і жорсткага пана Патоцкага. Потым гэты сюжэт, як гэта часта бывае з фальклорам, перасёк межы і апынуўся ў Беларусі. Ён так спадабаўся людзям, што стаў часткай ужо нашай вуснай традыцыі. Яго нават запісалі нашы фалькларысты ў 19 стагоддзі. І вось у 1913 годзе за гэтую народную гісторыю бярэцца Купала. Але важна разумець, ён не проста пераказвае яе. Не, ён стварае на гэтай аснове нешта абсалютна новае, надае яе неверагодную глыбіну і моц. Ну што ж, мы падайшлі да самага сэрца твора, да сюжэту. Давайце разам пройдзем праз гэтую драматычную гісторыю супрацьстаяння гонару і тыраніі. З першых жа радкоў нас нібы кідае ў вір падзей. Вось ён, пан Патоцкі. Чалавек, якому закон не пісаны, які лічыць, што ўвесь свет існуе для яго задавальнення. І вось ён у карчме, дзе народ святкуе і весяліцца, раптам бачыць яе, Бандароўну. Уявіце гэтую карціну. Неверагодная прыгажуня, вольная, гордая, танчыць з казакамі. І ў гэтым танцы уся яе сутнасць, уся яе свабода. Патоцкі, зразумела, адразу вырашае: «Мая будзе». Ён жа прывык усё атрымліваць. І ён дзейнічае па звыклай для сябе схеме, спрабуе яе купіць. Прапануе золата, раскошу, багатае жыццё. Але ён проста не разумее, з кім сутыкнуўся. Для Бандароўны яе гонар, яе свабода — гэта не тавар. Іх нельга купіць ні за якія скарбы. І вось яе адказ. Гэта не проста слова «не». Гэта маніфест, гэта выклік усёй яго сістэме каштоўнасцяў. Толькі услухайцеся. Дужы ты сваім багатствам, а я сілы большай. За мною праўда і народ мой, за табой жа грошы. Гэта ж проста прорва паміж імі. Яго сіла ў мёртвым золаце, яе сіла ў жывой праўдзе, у падтрымцы ўсяго народа. Ну і пасля такіх слоў, да яшчэ аплявухы, для Патоцкага гэта быў канец свету. Яго эга проста раздаўлена. І ён спускае ўсіх сваіх гайдукоў. Пачынаецца страшная пагоня. Яна ўцякае, яе ловяць. І вось кульмінацыйны момант. Ён ставіць яе перад выбарам, як яму здаецца самым жахлівым, або быць з ім, або смерць. І што ж яна? А яна нават не вагаецца, ніводнай секунды, бо жыццё ў няволі і ганьбе для яе страшней за любую смерць. Яна выбірае кулю. І ён, ашалелы ад бессілля, ад таго, што не змог яе зламаць, страляе.
Здавалася бы, всё, тыран перамог. Дзяўчына забітая, можна ставіць кропку. Але ці сапраўды гэта канец? Купала кажа нам: не, гэта толькі пачатак. І што ж адбываецца далей? А вось тут і ёсць геній Купалы. У народных песнях гісторыя магла б на гэтым і скончыцца, проста чарговая трагедыя. Але Купала робіць неверагодны паварот. Смерць Бандароўны — гэта не канец, гэта дэтанатар. Гэта тая іскра, з якой разгараецца полымя народнага гневу. Яе ахвяра ператварае асабістую трагедыю ў магутнае ўсягульнае паўстанне за волю. Яна памірае, але яе смерць дае жыццё барацьбе. Сюжэт, канечне, неверагодны па сваёй моцы. Але якімі сродкамі Купалу удалося зрабіць гэту гісторыю такой пранізлівай і вечнай? Давайце зазірнём у яго паэтычную майстэрню. Уся паэма трымаецца на магутным кантрасце, на сутыкненні двух полюсаў. З аднаго боку Бандароўна. І гэта ж не проста дзяўчына, гэта сімвал свабоды, гонару, прыгажосці, самой народнай душы. А на другім полюсе Патоцкі. І ён таксама не проста злы пан. Ён увасаблення тыраніі, гвалту, прыгнёту і ўлады грошай. Іх сутыкненне — гэта вечная бітва паміж светлам і цемрай. Каб зрабіць гэтую гісторыю максімальна блізкай кожнаму, Купала, як сапраўдны майстар, уплятае ў тэкст залатыя ніткі фальклору. Ён выкарыстоўвае прыёмы, якія мы ведаем з песень і казак, традыцыйныя параўнанні, як вочы як зоркі, пастаянныя эпітэты, як ручкі белыя, сімвалічныя образы, як дзяўчынка як калінка. І гэта стварае неверагоднае адчуванне, быццам мы не чытаем паэму, а слухаем старажытную мудрую песню. І нават сам рытм паэмы — гэта музыка. Купала выкарыстоўвае так званы каламыйкавы верш, вельмі характэрны для ўкраінскага і беларускага фальклору. Але ён не проста капіруе яго, ён яго творча перапрацоўвае, дзеліць радок на две часткі, у выніку атрымліваецца унікальны рытм, плавны, напевны, але адначасова вельмі дынамічны. Гэта і народная песня, і высокая паэзія ў адном флаконе. І нарэшце давайце паглядзім, што сталася з вобразам Бандароўны пасля. Як ён выйшаў за межы літаратуры і пачаў жыць ужо сваім, асобным жыццём. Гэты вобраз проста не мог застацца толькі на старонках кнігі. Ён вырваўся на волю і пачаў натхняць іншых творцаў. Выбітныя беларускія мастакі Басалыга, Кашкурэвіч, Шаранговіч і многія іншыя зноў і зноў звярталіся да яго. Кожны спрабаваў па-свойму перадаць гэты неверагодны сплаў прыгажосці, годнасці і нязломнага духу. Але і гэтага было мала. Гісторыя Бандароўны патрабавала гучання, і яна яго атрымала. Кампазітарка Галіна Гарэлава стварыла цэлую сімфанічную паэму «Бандароўна». Уявіце сабе, уся гэтая бура пачуццяў, увесь гэты гераізм, увесь трагізм, усё гэта увасабілася ў мове музыкі. Вось так, гісторыя ўсяго адной дзяўчыны, якая проста адмовілася скарыцца, перарасла ў вечны сімвал свабодалюбства цэлага народа. І ўсё гэта падводзіць нас да аднаго, але вельмі важнага пытання. Вось гэтыя ідэалы, якія нясла ў сабе Бандароўна. Гонар, свабода, вернасць сабе. Насколькі яны важныя для нас сёння і што яны азначаюць у нашым сучасным свеце? Напэўна, тут няма гатовых адказаў, але паразважаць пра гэта, безумоўна, варта.